Берасцейцы скардзяцца на бясплатны канцэрт ад Савушкі на прадукты, які скончыўся цісканінай. Скандал у Гомлі, пасля якога гінеколог звольнілася з паліклінікі, а горадня стала першым горадам у Беларусі, які адмаўляецца ад электрасамакатаў. З вас падабайкі і каментары, мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Сёння раніцу ў Батуме адбылася цяжкая аварыя за ўдзелам групы беларускіх турыстаў. На скрыжаванні вуліцаў Гаргеладзе і Важы-Пшавелы сутыкнуліся мікрааўтобус і легкавы аўтамабіль. Ад моцнага удару мікрааўтобус перакуліўся, а легкавік уляцеў у сцяну будынку Батумскага універсітэту мастацтваў. У выніку ДТЗ 2 асобы загінулі, яшчэ 7 атрымалі траўмы і былі тэрмінова дастаўленыя ў мясцовыя клінікі. Па факце парушэння правілаў бяспекі дарожнага руху Міністэрства ўнутраных справаў Грузіі пачало расследаванне. У Беларусі агучылі актуальныя памеры выплатаў за здачу донарскай крыві і плазмы. За адну стандартную здачу крыві аб'ёмам 450 мл донар атрымлівае 189 рублёў. Кампенсацыя за звычайную плазму складае ад 146 до 300 рублёў у залежнасці ад аб'ёму. Максімальныя ж выплаты да 877 рублёў і 50 копеек прадугледжаны за адмысловую і за імунную плазму з высокім утрыманнем антыцелаў, якую выкарыстоўваюць паводле асаблівых медычных паказанняў. Акрамя грашовай кампенсацыі ўсіх донараў перад працэдураю забяспечваюць бясплатным харчаваннем. У Слонімскім раёне інспектары ДАІ спынілі аўтамабіль «Форд», якім кіраваў 38-гадовы замежнік за парушэнне правілаў абгону. Даведаўшыся, што за гэта пагражае пазбаўленне пасведчання кіроўцы на тэрмін да года, мужчына прапанаваў міліцыянтам хабар. Незважаючы на папярэджанне пра крымінальную адказнасць, мужчына настаяў на сваім і паклаў грошы на прыборную панель службовага аўтамабіля. У выніку парушальніка затрымалі на месцы. Цяпер з ім працуюць следчыя. Замест адміністрацыйнага пакарання замежніку пагражае рэальны тэрмін зняволення і дэпартацыя. За апошнія сотні МУС атрымала каля 500 паведамленняў пра званкі тэлефонных махляроў беларусам. Пра гэта паведамляе прэс-служба ведомства. Азначаецца, што пераважную колькасць злачынстваў удалося перадухіліць. Аддзел арганізацыі апрацоўвання ашуканскіх аперацый у МУС ініцыяваў блакаванне 10 фішынгавых інтэрнэт-рэсурсаў, сярод якіх былі падробленыя гандлёвыя пляцоўкі, банкі або сервісы, якія складана адрозніць ад сапраўдных. Таксама заблакаваная магчымасць плацяжоў на адрас 70 замежных плацежных рэквізітаў, якія выкарыстоўваюць ашуканцы, прыпыненыя расходныя аперацыі па 99 рахунках. Акрамя таго, затрымалі 2 кур'ераў-макляроў. У іх забралі каля 70 тысячаў рублёў. Калі з вамі звязаліся ашуканцы, то варта спыніць з імі размову і паведаміць пра гэта ў міліцыю. У інтэрнэце ашуканцы часцяком прапануюць хуткі і лёгкі заробак і тавары за занадта нізкую цану. Свята аблокі малака ў Берасці скончылася скандалам. Наведнікі ў сацыяльных сетках масава скардзяцца на жудасную цісканіну падчас імпрэзы, пра што шмат хто з дзяцей быў даведзены да слёзаў. Гасцей абурыла, што арганізатары не папярэдзілі пра абмежаваную колькасць месцаў на пляцоўцы. У выніку замест святочнай атмасферы сотні берасцейцаў сутыкнуліся з хаосам і сапсаваным настроем. Горадня сталася першым горадам у Беларусі, дзе былі ўведзены жорсткія абмежаванні на пракат электрасамакатаў. Нягледзячы на вялікую папулярнасць сэрвісу, ён выклікаў хвалю абурэння сярод мясцовых жыхароў. Галоўную праблему сталася бяспека на ходніках. Гараджане масава скардзіліся на ліхачоў і пагрозу для мінакоў. Пасля шматлікіх зваротаў улады пастанавілі цалкам адмовіцца ад паслуг кікшэрынгу. Як адзначаюць чыноўнікі, такая радыкальная захада ўжо дала плён. Скаргі з боку пешаходаў на небяспечную язду практычна спыніліся. Шырокі грамадскі рэзананс выклікала гісторыя гінеколага з Гомлі, якая звольнілася з дзяржаўнай паліклінікі праз абарону права пацыенткі на прыватнасць. Паводле медыка, падчас правядзення вагінальнага УГД у кабінет зайшоў інжынер. Калі доктарка выганяла непажаданага госця, кіраўніцтва установы заняло бок рабочага, абвінаваціўшы працаўніцу ў зрыве працоўнага распарадку і заявіўшы, што тая мусіла прыпыніць працэдуру. Не пагадзіўшыся з такім стаўленнем, медык пастанавіла звольніцца. Гісторыя выклікала вялікую хвалю салідарнасці ў сацыяльных сетках. Беларусы масава падтрымалі доктарку, выказаўшы абурэнне сістэмай і адсутнасцю базавай медычнай этыкі ва ўстанове. Доктарка ўжо працуе ў прыватным медычным цэнтры. У Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай больніцы ў цёплы перыяд фіксуюць да 120 зваротаў з траўмамі за сотні. Гэта амаль удвая больш, чымся ўзімку.
Паводле медыкаў, часта гаворка ідзе пра цяжкія пашкоджанні, якія вымагаюць некалькіх аперацыяў за ноч. Гэтак нядаўна дактары ратавалі руку двухгадоваму дзіцяці, якое атрымала цяжкую траўму, дапамагаючы бацьку трымаць цыркулярную пілу. Яшчэ адно дзіця сур'ёзна траўмавалася працоўнай балгаркай. Траўматолагі заклікаюць бацькоў да павышанай уважлівасці і нагадваюць, непаўнагадовыя ні ў якім разе не мусяць мець доступу да будаўнічых і электраінструментаў. Амаль за 2000 километров от линии фронту российский Екатеринбург атаковали беспилотники. Под удар трапила территория логистичного комплексу компании Wildberries. Паводле мясцовых уладаў, у выніку падзення абломкаў БПЛА на паркоўцы каля складу пачаўся пажар плошчу 300 квадратных метраў. Персанал комплексу экстрана эвакуявалі, яго праца часова прыпыненая. Пацярпелых няма. Заснавальнікі украінскіх падраздзяленняў беспілотных сістэмаў адзначаюць, што гэта ўжо не першы сур'ёзны удар па інфраструктуры маркетплейсу ў глыбокім тыле Расіі. Беларускі дуэт Глеба Дзёміна і Константина Рогава заваяваў залаты медаль на моладзевым чэмпіянаце Еўропы па веславанні на байдарках і каноэ ў Угоршчыне. Нашыя спартоўцы перамаглі ў заездзе каноэ двоек на дыстанцыі 1000 метраў. Срэбраныя ўзнагароды ў байдарцы двойцы здабылі Ілья Філімонаў і Ігар Яшын, а бронзавы поспех у каноэ двойцы на рахунку Антона Апцешкі і Мікіты Чарэмных. Усяго за трэці дзень змаганняў беларускія весляры папоўнілі скарбонку зборнай 7 медалямі рознай пробы. У нядзелю 26 ліпеня ў Варшаве пройдзе развітанне з выбітнай беларускай пісьменніцай і журналісткай Святланай Курс, якую чытачы ведаюць пад псеўданімам Ева Вежнавец. Аўтарка знакавага раману «Па што ідзеш, воўча» і лаўрэатка прэміі Гідройса пайшла з жыцця 20 ліпеня пасля змагання з цяжкай хваробай. Паніхіда распачнецца о 14 гадзіне ў касцёле святога Александра, а о 15:30 у музеі вольнай Беларусі пройдзе грамадзянская цырымонія. Згодна з воляю Святланы, яе цела крэміравана. Блізкія звяртаюцца з просьбай устрымацца ад фатаграфавання і абмежаваць колькасць кветак. На гэтым мы сёння ставім кропку. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.